Гаданне – гэта старажытны спосаб даведацца пра свой лёс. Здаўна дзяўчаты спрабавалі даведацца, які дастанецца ёй муж, ці будзе жыццё багатым. Гаданне і зараз жыве сярод ужо адукаваных і прагрэсіўных людзей. Самы лёгкі спосаб убачыць суджанага – паставіць пад ложак шклянку вады, на ёй палачку. Сказаць нанач «суджаны, раджаны, перайдзі праз кладачку». Або пакласці расчоску пад падушку са словамі «суджаны, раджаны, прыйдзе, расчашы касу». Гадалі таксама і ў лазні. Апоўначы ішлі ў лазню, прасоўвалі ў дзверы голае калена і чакалі. Калі пагладзіць голая рука, будзем жыць бедна. Калі махнатая, то багата. Гэта рабілі тыя дзяўчаты, якія верылі ў лазніка. Яшчэ слухалі пад вокнамі хат. Калі чулі добрую размову, то і жыццё ў гэтым годзе будзе спакойнае. Сваркі і громкія крыкі, падслуханыя пад вокнамі, неслі неспакойны год. Дзяўчаты пыталіся пра імя суджанага на каляды у сустрэчных. Як зваць майго мужа будуць? Таксама закатвалі ў шарыкі хлеба напісаныя на паперы жаданні, кідалі ў ваду, які шарык першы ўсплыве, тое жаданне і збудзецца. У зерні закідвалі пярсцёнкі – медны, залаты і срэбны. Шукалі ў зерні па чарзе. Які выцягне, такое і жыццё будзе. А таксама кідалі боцік. Куды пакажа мысок боціка, у той бок замуж і забяруць. Аднак, убачыўшы сваю выдатную будучыню і паверыўшы ў яе, не забывайце, што жыццё паўна сюрпрызаў і нечаканасцей, і што рэальнасць можа быць куды цікавей і займальней, чым абяцала.